Свяцк – невялікая вёска каля Гродна, размешчаная ў 8 кіламетрах ад Аўгустоўскага канала. Тут захаваўся прыгожы помнік архітэктуры канца 18 стагоддзя палацава-паркавы ансамбль, пабудаваны па замове прадстаўнікоў роду Валовічаў, шляхетных магнатаў. Па сваёй архітэктуры ён нагадвае французскі Версаль. Праўда, беларускаму аналагу пашанцавала менш. Доўгі час ён стаяў у запусценні, і толькі ў апошнія гады пачаліся работы па яго рэстаўрацыі. Палацава-паркавы ансамбль Свяцк унесены ў дзяржаўны спіс матэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Каб выратаваць палац ад разбурэння, ў 2009 годзе комплекс перададзены камерцыйнай структуры Нацыянальнага банка адкрытаму акцыянернаму таварыству «Санаторый Азёрны». Цяпер тут ідзе актыўная рэканструкцыя. Згодна з патрабаваннямі загадчыка і задуме архітэктараў, будынак палаца будзе прыстасаваны пад шматфункцыянальны аздараўленчы комплекс. Вядома, што ўзвядзеннем палаца кіраваў Джузеппе Сака, італьянскі архітэктар, які доўгі час працаваў у Варшаве. Па яго праекце у адпаведнасці з традыцыямі барока пабудавана цэнтральная частка палаца. Аднак у некаторых дэталях адчуваўся таксама ўплыў класіцызму. Цэнтральны корпус выконваў функцыю параднага. Тут знаходзіліся бальныя залы, гасціныя, а таксама вялікая трохмаршавая лесвіца. Вонкаваму абліччу палаца цалкам адпавядала і багатае ўнутранае ўбранне. У пачатку 19 стагоддзя да цэнтральнага будынка былі пабудаваны бакавыя флігелі і галерэі, каланады, якія злучылі ўсе пабудовы ў адзіны комплекс. Згодна з планамі рэканструкцыі ў галерэях на першым паверсе будуць уладкаваны рэстаран на 48 чалавек і зона рэкрэацыі. На другім паверсе пакоі, дзе прадугледжваецца ладзіць прыёмы гасцей, дзелавыя і святочныя мерапрыемствы. У двух флігелях палаца размесцяцца гасцінічныя нумары высокага класа на 35 чалавек, стылізаваныя пад 18-19 стагоддзя, а таксама памяшканні аздараўленчага прызначэння, такія як фізіо, масажныя кабінеты і фітабар. Капліца-пахавальня князёў Валовічаў пабудаваная ў неагатычным стылі, такая ж значная частка палацава-паркавага комплексу, як і сад камянёў, сістэма сажалак, а таксама пейзажны парк плошчай 12 гектараў, дзе і сёння растуць больш за 30 відаў розных раслін, у тым ліку і нехарактэрных для тутэйшых месцаў, напрыклад, дуглас, шэрая і шызая. Усё гэта захавалася ад першых уладальнікаў маёнтка з роду Валовічаў. Захаваліся ў ваколіцах палаца таксама і рэшткі пладовага саду. Існуе легенда, што аднойчы дачка Валовіча закахалася ў канюха. Разгневаны бацька жорстка расправіўся з закаханымі. Хлопца утапілі ў сажалцы, а дачку замуравалі ў калоны на другім паверсе палаца. З тых часоў і пасыпаліся няшчасці на сям'ю. Палац так і не стаў радавым гняздом роду Валовічаў. У канцы 19 стагоддзя гаспадар прайграў свой радавы маёнтак у більярд памешчыку Гурскаму. Пазней за даўгі маёнтак ад Гурскага перайшоў дзяржаве. У 1921 годзе ў палацы размясціўся пансіянат для нарказалежных. У савецкі час тут працаваў санаторый для хворых на сухоты. Пасля абнаўлення унікальны сядзібна-паркавы комплекс стане значным аб'ектам на турыстычнай карце Беларусі. Ганаруйся табой, Беларусь!